Алкаголь па падпісцы і флекс у арандаваных даспехах. Гэта найстарэйшы клуб ралевікоў алкаголікаў у Еўропе двор Артура ў Гданьску. Гэта быў зачынены клуб для найбагацейшых і найбольш шанаваных людзей у горадзе. Але яны там не абмяркоўвалі бізнес, увогуле там было забаронена абмяркоўваць бізнес. Гэта быў эпіцэнтр хаосу і вечарынак, ну і закрыццё там абвяшчаў літаральна піўны колакал. Заснаваны ён быў у 14 стагоддзе. Людзі, якія там збіраліся, яны плацілі наперад на 10 месяцаў і маглі 3 разы на дзень піць там алкаголь. Ну і гэтыя людзі так ганарыліся такім ладам жыцця, што на іхніх куфлях было напісана «жыць тут значыць піць». І было вельмі шмат правілаў супраць злоўжывання алкаголем. Як вы можаце ўявіць, калі ёсць правілы супраць злоўжывання там квітнее. Ну і вось у 15 стагоддзе адзін з купцоў, нейкі Пётр, ён падаў ў суд на сваіх чальцоў клуба за тое, што яны проста для вяселля кінулі яго ў камін па п'яні. Але гэтыя людзі не проста бухалі, яны касплеілі рыцараў круглага стала і караля Артура. Яны таксама займаліся турнірамі, сапраўднымі рыцарскімі турнірамі. Гэта пры тым, што большасць гэтых людзей не было шляхціцамі. І каб удзельнічаць у гэтым турніры, вам не трэба было быць шляхціцам. Яны нават здавалі ў арэнду латы для гэтых турніраў людзям, у якіх не было сваіх. Тут можна запытацца, а ці нехта ўшчамляўся ад таго, што ў 16 стагоддзе людзі, у якіх не было дваранскага звання, займаліся турнірамі. Ну, трошкі ўшчамляліся, але, скажам так, гэта нікога ў выніку не цікавіла. У выніку шляхціцы самі ўдзельнічалі ў гэтых турнірах, а калі каралі Польшчы і Рэчы Паспалітай прыязджалі да Гданьска, то гэтыя турніры ўлаштоўваліся проста на іхні ж гонар. І ў гэтых турнірах на гонар караля таксама ўдзельнічалі мяшчане з Гданьска.